Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук і як звычайна абмярковваем падзеі у Беларусі і за яе межамі. Як звычайна ў гэты дзень і ў гэты час з намі ў студыі з штотыднёвым аглядам палітычных і не толькі палітычных падзеяў. Наш госць, кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктар палітычных навук, сябра Вольнай Беларусі Павел Усаў. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый дзень, вітаю. Спадар Павел, я б, ведаеце, шмат такіх тэмаў і актуальных, і надзённых, але я б хацеў пачаць, можа быць, з вашага допісу, які вы буквально днямі зрабілі ў сябе ў тэлеграм-канале. Дарэчы, адразу хочу усім нагадаць, калі хтосьці гэта яшчэ не зрабіў, але пры ўмове, калі для вас гэта бяспечна, подписывайтеся на тэлеграм-канал спадара Павла Усава, не забываючыся пра подпіскі на YouTube-канал Еврорадыо. Расшэрвайце, ставьте свае падабаечкі, націскайце на званочак і пішыце каментары. Дык вось, вы, звяртаючыся да тэмы Китая, сказали про тое, что Китай зараз імкнецца пашырыць сваю так экспансію на захад, на Европу, і выкарыстоўвае і Россию як такі гібридны інструмент у гэтай сваёй экспансіі. Чаму гэта важна і прычым тут Беларусь? Дадзены каментар з'яўляецца адлюстраваннем агульнай канцэпцыі ў тэорыі міжнародных адносінаў, які акрэсліваецца як палітычны рэалізм. Палітычны рэалізм ці неорэалізм, асабліва калі мы кажам пра 21 стагоддзе, абгрунтоўвае сваю тэорыю на тым, што любая дзяржава, неважна дэмакратычная ці недэмакратычная, імкнецца да пашырэння жыццёвай прасторы і забеспячэння максімальнай сваёй бяспекі і свайго сутнаснага дзяржаўнага існавання. Гэта элемент дзяржаўнага інтарэсу, і любая дзяржава імкнецца да дамінацыі стаць сверхдзяржавай. На сённяшні момант відавочна, што Китай становіцца сверхдзяржавай па эканамічнаму развіццю, па развіццю вайсковага патэнцыялу, і за гэтым ідзе пашырэнне прасторы дамінацыі у свеце, асабліва ў рэгіёне. І ніхто не спрачаецца і не аспрэчвае той факт, што Кітай у паўднёва-азіяцкім рэгіёне з'яўляецца дамінуючай дзяржавай. Яна мае не толькі канвенцыйную зброю, вялікую армію, але таксама ядравую зброю, і ў эканамічным сэнсе ўплывае не толькі на свой рэгіён азіяцкі, да якога таксама можна залічыць Расію, але таксама ўплывае і на Европу, бо з'яўляецца адным з асноўных пастаўшчыкоў тавараў, а таксама і зборачным цэхам для шмат якіх еўрапейскіх кампаніяў. То бок тут залежнасць відавочная. Здарыцца нешта такое глобальнае у кітайскай гаспадарцы, гэта ўплывае, канешне, на імпорт, на экспорт, і на сітуацыю ў Европе. За такой дамінацыяй эканамічнай ідзе глобальная дамінацыя, і Кітай ужо здаўна акрэсліў свае геапалітычныя прыярытэты у краінах так званага, раней гэта была такая фармуліроўка, краінах трэцяга свету, гэта Афрыка, гэта Лацінская Амерыка. Кітай актыўна ўваходзіць у эканамічным сэнсе у гэтыя рэгіёны, пашыраючы сваю дамінацыю, пашыраючы свае ўплывы. І, канешне, пашырэнне дамінацыі вайсковай, стратэгічнай, эканамічнай так ці інакш сутыкаецца з інтарэсамі краінаў захаду, Еўропы, еўрапейскіх краінаў і, перш за ўсё, Злучаных Штатах Амерыкі. І ўжо неаднакратна мы мелі дачыненне з гандлёвымі войнамі паміж Кітаем і ЗША, з увядзеннем абмежаванняў у дачыненні да кітайскай гаспадаркі і тавараў з боку Злучаных Штатаў Амерыкі і гэтак далей. То бок мы ўжо маем дачыненне з такімі сур'ёзнымі супярэчнасцямі і сур'ёзнымі сутыкненнямі пакуль што на эканамічнай глебе. Але так ці інакш, раней ці пазней гэта пераходзіць у мілітарнае супрацьстаянне. І як любая дзяржава, якая становіцца дзяржавай экспансіялісцкай, дзяржавай ужо неокаланіяльнай, бо
бо эканамічны каланіялізм, эканамічная экспансія з боку Китая ўжо відавочная. Яна відавочна ў Расіі, яна відавочна ў краінах Цэнтральнай Азіі, яна відавочна ў рэгіёне. І, безумоўна, каб аслабіць сваіх супернікаў і праціўнікаў, гэта Еўропа, гэта Злучаныя Штаты Амерыкі, пазбегаючы наўпроставага сутыкнення вайсковага з ЗША, хаця ЗША і Кітай ўжо знаходзяцца у такім вельмі крухім балансе, асабліва калі мы гаворым пра Тайвань, так, пра кітайскае мора, якое Кітай імкнецца цалкам кантраляваць, каб пазбегнуць такой наўпроставай канфронтацыі, але рэсурсна аслабіць сваіх праціўнікаў, такія сверхдзяржавы, і гэта ў гісторыі было неаднакротна, развязваюць ці падтрымліваюць рэгіянальныя войны, у якіх непасрэдна самі не ўдзельнічаюць, але падштурхоўваюць краіны. Самы просты прыклад — гэта Другая сусветная вайна, палітыка Сталіна і з аднаго боку, палітыка Еўропы, еўрапейскіх краінаў, Францыі, Великабрытаніі з іншага, падштурхоўванне Гітлера да вайны альбо з Савецкім Саюзам, альбо Савецкі Саюз падштурхоўваў Нямецчыну гітлераўскую да вайны з Англіяй і Францыяй, спадзяючыся, што гэтыя два лагеры самі сябе наўзаем аслабяць, і тады Сталін на чырвоным кані уедзе там у Еўропу і пашырыць дамінацыю Савецкага Саюзу. Так, па факце, яно і адбывалася, але прывяло да зусім іншых вынікаў. Кітай таксама дзейнічае, як і іншая любая дзяржава, якая імкнецца стаць сверхдзяржавай, дамінуючай дзяржавы ў рэгіёне, імкнецца якраз такі да таго, каб сутыкнуць два супярэчлівых паміж сабой лагеры ілбамі ў вайне, і ў гэтым кантэксце вельмі яна зацікаўлена і адпавядае вось гэтым нацыянальным інтарэсам Кітаю, гэта вайна ва ўкраіне. Бо фактычна гэта вайна Захада і вайна Расіі, якая вядзецца на тэрыторыі Украіны, якая аслабляе і Расію, і Захад у маральным сэнсе, у сэнсе таксама эканамічным. І Кітай будзе зацікаўлены ў тым, каб гэтая вайна працягвалася значна даўжэй, бо чым даўжэйшая вайна, тым больш залежнасць з аднаго боку Расіі ад Кітая, і гэта відавочна. У эканамічным плане, у вайсковым плане Кітай праз трэція краіны, тую ж Паўночную Карэю, пастаўляе зброю, узамен атрымоўвае танныя рэсурсы, таксама пашырае сваю тэрытарыяльную, умоўна, прысутнасць у самой Расіі пасярэдніцтвам таго, што высылае туды сваіх каланізатараў, кітайцаў. Так, з іншага боку, стомленасць наступае Еўропы і Захада ад вайны, бо таксама патрабуе рэсурсаў, фінансавых рэсурсаў, вайсковых, эканамічных рэсурсаў. Усё гэта вычэрпвае рэсурсы, выйгрывае Кітай у любым выпадку, эканамічным, у пашырэнні таксама свайго аўтарытэта, бо да каго едуць, каб вырашыць пытанне ў Беларусі еўрапейскія палітыкі. Раней у Маскву званілі, зараз звоняць, едуць у Пекін і просяць, каб ён там прыструніў Лукашенка. То бок сведчанне таго, што Еўропа прызнае факт уплыву Кітая ўжо ў еўрапейскіх краінах, у тым ліку ў Беларусь. І, канешне, калі дапусціць, што будзе заключана перамір'я, а перамір'я, калі не выйграе Еўропа, Захад у вайне, азначае, што і нават калі не выйграе умоўна Расія, будзе заключана там перамір'я, то ў маральным сэнсе Захад усё роўна прайграе. Бо в маральным сэнсе, у ідэалагічным сэнсе аказваецца, што увесь Захад, фінансуючы Украіну, пастаўляючы ўзбраенне, неважна, там кепска, не кепска, але фармальна Захад салідарызаваўся вакол Украіны і павінен быў бы па факце так узброіць Украіну, каб яна перамагла. Прынамсі, не прайграла. Але вось заключэнне міру у тым выглядзе, у якім, ці, скажам, у той канфігурацыі геапалітычнай, у якой зараз знаходзіцца Украіна, там прызнанне, напрыклад, тых ці іншых тэрыторыяў за Расіяй і гэтак далей, гэта азначае маральную паразу ў любым выпадку. І у такой сітуацыі, канешне ж, і аўтарытэт, і ўплывы Захаду, якія так вельмі хвейныя, вельмі слабыя зараз у свеце, у геапалітычным кантэксце, у той жа Афрыцы, у Азіі, яны будуць яшчэ больш слабымі.
І з гэтага скарыстаецца Кітай, бо на новую вайну ані Еўропе, ані Злучаных Штатаў Амерыкі не хопіць ужо ні рэсурсаў, вы прайгралі гэтую вайну, якую з Расіяй, слабой Расіяй, у сэнсе эканамічным, у сэнсе вайсковым, у сэнсе, напрыклад, нават насельніцтва гэта 140 мільёнаў. І вы хацеце ваяваць зараз ці супрацьстаяць Кітаю з амаль што 2 мільярдамі насельніцтва моцнай арміі той жа ядзернай дзяржавы. Не, тады Захад будзе саступаць гэтыя пазіцыі. Фактычна, у такім выпадку Кітай можа без праблемаў захапіць Тайвань, можа захапіць ці пашырыць уплывы ў іншых рэгіёнах, у іншых краінах гэтага рэгіёну і фактычна стаць непадважальным гегемонам у рэгіёне. І таксама падпарадкаваць сабе Расію ў эканамічным і стратэгічным плане, бо Расія будзе цалкам ужо ў той момант залежная ад Кітаю. У дадзенай сітуацыі, як пішу у сваім допісе, вельмі важна, каб не дапусціць новай эскалацыі, новай вайны, але ўжо зусім з іншым ворагам, Захаду вельмі важна перамагчы ў гэтай вайне. То бок вельмі важна паказаць, што яны здольныя да вайсковых перамогаў у маральным сэнсе, у ідэалагічным, і гэтая перамога, змушэнне Расіі да адступлення ці да прыняцця новай рэальнасці павысіць аўтарытэт. Як прыклад, вось такі ганебны прыклад упадка, які прывёў да вайны ва ўкраіне, з'яўляецца вывад такі хаатычны, такі ганебны вывад войскаў ці рэшткаў амерыканскіх і брытыйскіх войскаў з Афганістана. Ну, там не іх шмат было, але ў маральным сэнсе так, як гэта выглядала, это справакавала, это паказала слабасць Злучаных Штатаў Амерыкі, паказала і у тым же самым выпадку, калі талібы за 2 тыдні ўзялі ўвесь Афганістан, які ўкладалі там мільярды даляраў. Гэта справакавала, гэта стала вось гэтым трыгерам да пашырэння экспансіялісцкіх настрояў і агрэсіўных настрояў з боку Расіі. Амаль адразу быў выстаўлены ультыматум Захаду і НАТО, і таксама Кітай, бо у ідэалагічным маральным сэнсе Захад паказаў слабасць, неэфектыўнасць, страх і падкрэсліў негатовасць да новай вайны. І да новай вайны Захад, канешне, ва ўкраіне не быў гатовы. А уявіце сабе, пасля такіх мільярдных, там, скажам, датацыяў ва ўкраіну, тэхнікі, грошаў, палітычнай, дыпламатычнай падтрымкі падняць лапкі, ну, то гэта ўжо адразу будзе азначаць, што наступіць новы парадак, у якім сусветны парадак, у якім Захад ужо не будзе мець такога моцнага голасу. Раней казалі пра сусветны ліберальны парадак, на ахове якой стаялі Злучаныя Штаты Амерыкі. Ну, а зараз будзе сусветны неліберальны парадак, які будзе навязваць ужо Кітай. Ну, але калі Кітай вось такім чынам імкнецца аслабіць, як вы кажаце, і гэта відавочна, як Расію, так і Захад, ну, нейкім чынам, так ўсё ж такі гуляючы на гэтым факце вайны, то Лукашенко сам імкнецца пад кітайскі парасончык і ўсё зрабіць тое, што трэба таварыш Чусі. Ну, адносна Беларусі для Кітая, я думаю, што Беларусі так успрымаецца як частка вялікай расійскай прасторы. Так, яна заўсёды так глядзела на Кітай, на Беларусі, як толькі на прыдатак да расійскай тэрытарыяльнай прасторы. Канешне, актыўна ўдзельнічаючы вось гэтыя вучэнні, якія адбываліся на тэрыторыі, першыя сумеснае вучэнне на тэрыторыі Беларусі, гэта падкрэслівае таксама вось гэтае жаданне памкненні Кітая ўжо гуляць на еўрапейскім тэатры. Нават, скажем так, сімвалічна. У эканамічным сэнсе там у Беларусі прысутнасць Кітая вельмі моцная, там і залежнасць Беларусі ад Кітая там з гэтымі крэдытамі і гэтак далей, інвестыцыямі ў розныя сумнеўныя праекты, але ўжо ў вайсковым плане, да, так, Кітай
дэманструе сваю прысутнасць у еўрапейскім рэгіёне ўжо на мяжы з Еўропы. Што тычыцца Лукашенка, яму на сённяшні момант нічога не застаецца, акрамя таго, каб канцэнтравацца у межах вось гэтай агульнай аўтарытарнай прасторы, як сведчанне гэтага працэсу прыняццё Беларусі ў шанхайскую арганізацыю супрацы, яна стала паўнапраўным сябрам гэтай арганізацыі, дзе безумоўна, калі гэта раней лічылі, што гэта расійскі праект з жаданнем стварыць нешта кшталту НАТО, то зараз гэта ўжо можна лічыць кітайскі праект, цалкам які адпавядае інтарэсам, глобальным інтарэсам Кітаю, бо Кітай ужо дэманструе, паказвае сябе як такі цэнтр, вакол якога збіраюцца, мабілізуюцца іншыя аўтарытарныя дзяржавы. І ў гэтым выпадку уключэнне Беларусі ў ШОС з пункту гледжання зноў ж нацыянальных і глобальных інтарэсаў Кітая цалкам лагічна. І прысутнасць будзе заставацца і будзе прысутнасць пашырацца ў Кітаі як ужо нейкай дадатковай прыступкай стратэгічнай кітайскай прысутнасці у Еўропе. Калісьці там, зразумела, што Кітай не з'яўляецца як Расія еўразійскай дзяржавай і ў Еўропе, і ў Азіі, але тым не менш будзе шукаць вось гэтыя кропкі, як калісьці ў Расіі быў Порт-Артур, там ці іншыя там на Алясцы, так, гэта такія непрадуманыя былі крокі, але размяшчаць сваю прысутнасць, адпаведна пазначаць свае тэрыторыі нейкімі ўжо вайскова-палітычнымі дзеяннямі, як гэта ёсць ужо ў Афрыцы, як нават былі інфармацыі, што нават Кітай дамовіўся з Кубай, каб на Кубе была вайсковая кітайская база, што каб раздражняць Расію, не Расію, прабачце, а Злучаныя Штаты Амерыкі, там узнікла сур'ёзная канфрантацыя, але я думаю, што з ЗША, з Вашынгтонам, але я думаю, што Пекін не пакіне сваіх. Это ўжо дэманстрацыя таго, што Кітай выходзіць па-за межы рэгіянальнай прысутнасці на міжнародную прастору, на глобальную прастору. Ну і як сведчанне такой вось чарго адной з прыступак, хай сабе і невялікі, гэта сумесныя беларуска-кітайскія вучэнні, якія акурат у гэтыя дні праходзяць у Беларусі. І як паведамляецца, на палігоне Брэсцкі акурат сёння пачалася актыўная фаза сумеснай, як там пішуць, антытэрарыстычнай трэніроўкі Беларусі і Кітая пад назвай «Атакуючы сокал». Але я не пра гэта. Я вось хацеў бы дадаць. Мне цікава, ці наступіць такі момант, калі адбудзецца ўжо відавочная канфрантацыя з Расіяй, бо Кітай не разглядае Расію як сябра, так, ён разглядае Расію як пэўнага канкурэнта ці рэсурсную базу. А канкурэнцыя можа наступіць тады, калі кітайскія вайсковыя базы пачнуць з'яўляцца, вайсковыя базы ці аб'екты, напрыклад, той жа Беларусі, пачнуць стварацца ў Цэнтральнай Азіі. Пакуль Кітай не дэманструе так наўпрост, нахабна сваю прысутнасць, сваю волю, пакуль вядзецца гаворка пра, напрыклад, эканамічную экспансію і ў абыход Расіі будаванне, напрыклад, з Туркменістану таго ж трубаправодаў, там, газаправодаў, нафтаправодаў, што з'яўляецца канкурэнцыяй пэўнай для Расіі. Але гэта ўжо таксама паказчык таго, да чаго ідзе Кітай. Расія з гэтым нічога зрабіць не можа, бо цалкам залежна на сённяшні дзень ад Кітая. І вось другім этапам будзе ўжо выцісканне Кітаем Расіі. Калі Расія кажа пра вялікі расійскі свет, так, вось такую глобальную там сваю імперыю, то я думаю, што з цягам часа, хаця ўжо з канца 90-х, на пачатку 2000-х у межах кітайскіх наратываў ужо з'яўляліся такія дыскурсы пра вялікую кітайскую прастору, якая ахоплівае там далёкі ўсход, уваходзіць там на частку Сібіры, часова страчаныя тэрыторыі. Сярэдняя Азія, тут вялікі глобальны
вось праект кітайскі свет. Вось гэты кітайскі, конечно, у Беларусі гэтага кітайскага свету ніколі не было, але ў сэнсе выціскання будуць это самае скажа Лукашенко про китайцаў со знаком якасці, можа без знака якасці. У любым выпадку вось наступным этапам, асабліва калі Расія будзе аслаблена вайной, наступіць паступовае выцісканне вайсковай прысутнасці расійскай нават з гэтых традыцыйных, як у Москве кажуць, рускіх тэрыторый у землю. Я думаю, что конечно, для России гэта значна большая пагроза Китая, чым для той же Европы. Але у любым выпадку падмацаванне вайны, узмацненне гэтай канфронтацыі не толькі ва ўкраіне, кітайскія інтарэсы прысутныя у ізраільскай вайне супраць Хамаса. Там ужо шмат казалася пра і вывядоўчыя дадзеныя, і пра тэхналогіі, якімі Хамас карыстаўся, кітайскія тэхналогіі. Так што Кітай ужо дзейнічае скрыта. Я і казаў пра інструменты, пра гібридныя інструменты вайны, дзейнічае схавана праз свае проксі, і Расія становіцца такой проксі, якраз такі ў вайне у супрацьстаянні з ужо кітайскім захаду. Ну, Беларусь як толькі як такі дадатковы будзе прыз у гэтай вайне. Але вось і цікавая такая можа быць як працяг вашых словаў пра тое, што незадаволенасць Расіі і можа быць нават пачатак нейкага супрацьстаяння Расіі і Кітаю за пэўныя тэрыторыі уплыву традыцыйна нібыта расійска. Тое же самае Беларусь. Вот пачаліся гэтыя вучэнні, якія я ўзгадаў, і раптам ні з таго ні з сяго пачалі над Беларусю шастаць туды-сюды шахеды. Супадзенне? Ну, я чуў адно з тлумачэнняў таго, што шахеды залетаюць для таго, каб папужаць кітайцаў і Лукашенка. Ну, мне падаецца, гэта не зусім адпавядае рэчаіснасці, улічваючы той факт, што пакуль што вайсковая прысутнасць Расіі ў Беларусі вельмі моцная. Там і вайсковыя аб'екты, і вайсковая база ў Зябраўцы, так, там прысутнасць у Лунінцы і расійская тактычная ядзерная зброя, таму у логіку вось пастрашыць Кітай ці Лукашенка гэта не ўкладаецца, тым больш, што Лукашенка не мае абсалютнай аўтаноміі ў рэалізацыі унутранай ці асабліва знешняй палітыкі, так. У сэнсе, што вось ён цалкам можа адарвацца ад Расіі, пераарыентавацца на Кітай, тым больш, што Кітай вельмі далёка ад Беларусі знаходзіцца, і ніякіх гарантыяў бяспекі для Беларусі не даваў ніколі. Вось калі б Лукашенко падпісаў з Сі Цзіньпінам там нейкі мемарандум пра там гарантыі бяспекі, так, то гэта ўжо быў бы якраз такі паказчык і даволі моцны званочак для Масквы, як зрэшты гэта зрабіў Казахстан. Бо Казахстан, калі я не памыляюся, падпісаў з Кітаем такую дамову аб гарантыях бяспекі, што Кітай вось можа гарантаваць. Канешне, гэта ўсё палітычная дэкларацыя, але за палітычнымі, як заўсёды, ідзецца. Могуць ісціся і якраз такі іншыя больш грунтоўныя крокі. Пакуль што, мне падаецца, гэта не зусім лагічнае тлумачэнне вось прысутнасці прылёту шахедаў. Дастаткова было Пуціну патэлефанаваць, там Лукашенко, як ён заўсёды рабіў, там паклікаць у Маскву, і адразу змяняецца ўсё. І знешнія там павароты і манёвры раптоўна пачынаюцца весціся там пры межах Украіны ці краінаў ЕС. Таму я б не перабольшваў. Чаму яны там з'яўляюцца? Ну, таксама ж трэба разумець, што гэта азіяцкія тэхналогіі, якія могуць не спрацаваць. Ну, напрыклад, неаднакротна гэтыя шахеды ці ракеты залеталі на тэрыторыю там Румыніі или прылеталі на тэрыторыі Польшчы, так, расійскія. Але гэта, скажем, сігнал таксама і для Лукашенка ў тым сэнсе, што вайна
у любым фармаце так можа перанесціся на тэрыторыю Беларусі. Гэта можа быць рэха гэтай вайны, як залёт шахедаў, удар іх па там мозырскаму нафтаперапрацоўчаму ці залёт у гарады, тым больш, што вось цікава не было інфармацыі, што і пацверджанай інфармацыі, што гэтыя шахеды былі збітыя, напрыклад, беларускімі ПВА ці сістэмамі там авіяцыі, так, вось яны палеталі, кантраляваныя палёты на тэрыторыі Беларусі, але іх чамусьці Менск не збіваў, хаця... Ну вось да, таму што гэтымі шахедамі, умоўна кажучы, Москва карыстаецца, расійскае войска карыстаецца з 22-го года, з другой паловы 22-го года, але толькі цяпер, і прычым, ну ладно, заляцеў раз, сказалі бы, ну, тэхнічны збой, а то раптам вот у гэты час, это ўжо колькі, 4 ці 5 залётаў было. Так, я думаю, што яны будуць з'яўляцца ўсё больш і больш, бо это ўжо расійскага вытворчасці, тады былі шахеды вывозілі там з Ірана, а зараз это ўжо ланцеты там так званыя, так, і зразумела, што улічваючы недахоп апаратуры, якаснай апаратуры, гэтыя шахеды ў хуткім часе будуць ужо летаць у самую Маскву. І гэта было б добра, як і те ж самыя колькі выпадкаў было, калі расійскія паветраныя сілы бомбілі Белград, скідвалі там свае ж фабы на Белград, у цэнтр горада, там Белград, прабачце, ці там те ж самыя ракеты выбухалі, не далеталі да тэрыторыі Украіны. Таму пакуль што давайте спынімся на маю думку, на тэхналагічных збоях, што сведчыць пра пазітыўна сведчыць пра паніжэнне якасці у вытворчасці гэтых узбраенняў, і што Лукашенко на ўласнай скуры хутка адчуе вось рэха вайны. На жаль, могуць адчуць гэта і беларусы, якраз з таго, што і ракеты, і шахеды могуць часцей залетаць на тэрыторыю Беларусі, якраз расійскія ракеты, расійскія шахеды, ланцеты будуць залетаць на дроны на тэрыторыю Беларусі. Але якія палітычныя наступствы гэта можа мець? Я да чаго, што ўсё ж таки, калі улічыць, што гэта не спланаванае, не скаардынаванае, не то, што там Москва поставила Лукашенку да ведама, што тут будуць вот там з нейкіх мэтаў залятаць, а гэта сапраўды тэхнічныя збоі. Плюс нават адзін сведчыць беларускі гаюн упаў і падарваўся, выбыў бы. То есть, што далей? Давайте сыходзіць. Дарэчы, цікава, што прапаганда... Нічога пра гэта не кажу. Хацеў да гэтага звярнуць увагу, бо прастора дэмакратычных СМІ у Беларусі, яна вельмі становіцца абмежаванай. І фактычна я не ведаю, ці якая колькасць беларусаў ведае пра тое, што прыляталі шахеды і стваралі такую небяспеку для беларусаў. Я думаю, што гэтай інфармацыі з'яўляцца не будзе, як у тым же выпадку з наратывамі, з інфармацыяй пра тое, што расійскія самалёты там падалі на дамы у Краснадары ці ў Белгародскай вобласці і скідвалі фабы, яны ўвесь час сказалі, што гэта украінцы зрабілі. Таму, калі будуць гэта небяспечныя выцекі інфармацыі, што там дзесьці шахет там ці ланцет упаў у Гомлі ці ў Магілёўскай вобласці і хтосьці быў забіты, яны проста скажуць, што гэта украінцы, што гэта украінскія ракеты, што гэта варожыя там дыверсанцкія групы. Яны не будуць гэта тлумачыць, ім гэта не патрэбна, бо ўзровень падмана, той аўдыторыі, якая верыць у хлусню расійскую, як на пачатку вайны яны казалі пра тое, што гэта самі украінцы бамбяць свае гарады, і я сустракаўся неаднакратна ў Беларусі ў размовах з некаторымі людзьмі, мне выдавалася разумнымі, яны шчыра перадавалі вось гэтыя наратывы, што гэта украінцы бамбяць свае гарады. Марыуполь, там, Харкаў, гэта не мы ж мірныя людзі. І трэба сыходзіць якраз з той праблемы, што і доступ абмежаваны да незалежных СМІ з боку Беларусі, падпісчыкаў вельмі мала, якія знаходзяцца ў Беларусі, і трэба ясна
ведаць і разумець, наколькі уплыў беларускіх незалежных СМІ, якія знаходзяцца за мяжой, застаецца у Беларусі моцным. І наколькі моцнай застаецца запатрабаванне на незалежную інфармацыю. Мы сутыкаемся ўсе з тым, што аўдыторыя падае, зацікаўленасць інфармацыямі незалежнымі спадае, а дамінацыя расійскай прапаганды і лукашэнкаўскай прапаганды ў прасторы на вялікая. Таму я думаю, што яны у такіх умовах альбо людзі не будуць ввогуле гэтым цікавіцца, альбо будуць успрымаць тыя наратывы, якія будуць ляцець з каналаў Азаронка, Тура там, ці АНТ ды іншых. Таму вельмі важна, думаю, вось на сённяшні момант, бо інфармацыйная вайна, яна будзе пашырацца, інфармацыйныя ўплывы яны будуць заставацца, асабліва з боку Расіі, ведаць, наколькі незалежная інфармацыя пранікае яшчэ ў беларускую прастору інфармацыйную і наколькі вялікім, у якім аб'ёме застаецца давер да незалежных СМІ. А мы бачым сур'ёзныя праблемы інстытуцыянальнага плану, калі вось у межах гэтай вайны маем працэс рэструктурызацыі Белсату, так, і яго не пакуль што цьмяную будучыню, як ён будзе выглядаць, якімі інструментамі будзе карыстацца, якое будзе фінансаванне, якія праграмы. І мне падаецца, вось на піку вайны, інфармацыйнай вайны, тым больш яшчэ і з пашырэннем уплыву Кітая, дэмантаваць і аслабляць беларускія інструменты контрпрапаганды і контрінфармацыйнай вайны, мне, як я лічу, мне падаецца недалёка бачным, хутчэй нават і шкодным. Ну вось просто я зараз падумаў, прааналізаваў тую інфармацыю, якую той же самы беларускі гаюн даваў з нагоды залётаў усіх гэтых шахедаў. Усе яны, хоць і заляталі з тэрыторыі Расіі, але ніводнага разу не было так, каб ён з тэрыторыі Расіі адразу патрапіў на тэрыторыю Беларусі. Ён спачатку залятаў в Украіну, а потым з Украіны залятаў у Беларусь. І можа пайсці інфармацыя пра тое, што прачнецца Азаронак і скажа: так это ж украінскія. Так, гэта можа быць. Дарэчы, вось падумаў яшчэ, я спадзяюся, гэта можа быць сведчаннем таго, што украінцы таксама атрымалі моцныя рэбы. Таксама трэба разумець, што такія перанакіраванне дронаў, там украінцы не будуць клапаціцца, куды яны палятуць абратна ў Расію, ці калі ёсць інфармацыя, што украінцы атрымоўваюць усё больш і больш сістэмаў радыёэлектроннай барацьбы і антыдронавай барацьбы. Я спадзяюся, што гэта можа быць эфект якраз такі ўзмацнення вось гэтай электроннай абароны Украіны. Гэта можа таксама быць прычынай змена кірунку палётаў дронаў, і гэта тады таксама можа сведчыць пра перамену у вядзенні радыёэлектроннай барацьбы, і Украіна мае і павінна мець дастаткова рэсурсаў, каб з гэтым змагацца. Гэта можа быць таксама адна з прычын. Але я думаю, што тут ўжо вайсковыя эксперты маглі больш на гэтую тэму сказаць, але мне падаецца, гэта таксама трэба браць пад увагу. А гэта, у сваю чаргу, таксама азначае, што гэтыя ланцэты, дроны і іншага кшталту ударныя дроны будуць скіроўвацца ці збівацца з курсу вось такімі сродкамі, і ўсё больш і больш і часцей яны могуць паяўляцца ў Беларусі. Гэта вось перанос вайны не мэтанакіраваны на тэрыторыю Беларусі. У тым ці іншым выпадку, гэта праблема будзе для Лукашэнка. Праблема, калі мэтанакіравана скарыстаюцца гэтым, асабліва калі яны будуць падаць і ўзрывацца на тое, каб скіроўваць беларускае грамадства на шлях вайны, што типа, а вот мы ж павінны зараз. Так, таксама нельга адкідаць, нягледзячы на тое, што Лукашенко там заявіў і адвёў войскі з тэрыторыі Украіны.
прабачце з ад мяжы прымежных тэрыторыяў з Украінай. Ну гэта ж не азначае, што скончыліся агрэсіўныя планы ці агрэсіўныя намеры Расіі. І яшчэ раз падкрэслю, пакуль ідзе вайна і пакуль Расія застаецца такой, якой застаецца, будуць распрацоўвацца планы ці будуць у інтарэсах Расіі намеры уцягнуць у актыўную фазу вайны Беларусь у тым ці іншым кшталце. І таксама правакацыі такіх дзеянняў яны будуць актыўныя з боку Расіі. Гэта не трэба скідаць з рахунку таксама. Ну, уже калі тэму вайны закранулі і так шчыльна, то давайте пра, можа быць, магчымая далейшая будучыня, што чакае Украіну з пункту гледжання падтрымкі захаду і канкрэтна ЗША. Вы ў сваім тэлеграм-канале пасля замаху на Трампа напісалі, што цяпер відавочна, што Трамп стане прэзідэнтам, новым прэзідэнтам ЗША. Ведаючы пазіцыю Трампа, хаця там год-два таму яна была больш кардынальна негатыўная ў дачыненні да дапамогі ўкраіне, зараз она трошку ўсё ж таки змягчэла, але чаго чакаць? Мне насамрэч цяжка спрагназаваць паводзіны ці рашэнні, якія будзе прымаць Трамп, бо яны змяняліся, як і ягонага атачэння, не толькі па знешняй палітыцы, але і па унутранай палітыцы. Таксама прызначэнне віцэ-прэзідэнта, які таксама катэгарычна выказваўся супраць падтрымкі для Украіны, грашовай і вайсковай, падкрэсліваў тое, што недастаткова ва ўкраіне людзей. Тым не менш, калі такія людзі, збольшага яны вельмі часта глядзяць на міжнародную палітыку, пакуль не становяцца прэзідэнтамі з пункту гледжання лакальных інтарэсаў сваіх выбарцаў, але прыходзячы да ўлады, палітыка можа кардынальна памяняцца. Я сабе прыгадваю прэзідэнцкую кампанію канца 90-х гадоў, калі з'явіўся на палітычнай арэне Джордж Буш малодшы. Тады шмат чытаў, калі ён крытыкаваў дэмакратаў за тое, што яны ўцягнулі ЗША ў некалькі войнаў. Там у Афрыцы, вайна ў Югаславіі, там рэйды НАТО, там іншыя, што гэта не паспяховае, трэба сканцэнтравацца на інтарэсах простых выбарцаў, на інтарэсах Злучаных Штатаў Амерыкі ўнутры, з новую рыторыкай ізаляцыянізму, крытыка заходніх партнёраў. Але як толькі Буш прыйшоў да ўлады, змяніліся канешне, значную ступені на гэта паўплывал тэрарыстычны акт у верасні 2001 году, але тым не менш паглядзіце, як хутка гэтая рыторыка перамянілася ў вельмі канкрэтныя вайсковыя дзеянні ў Афганістане, вайсковыя дзеянні ў Іраку. Пры Бушы была падпісана гэта канцэпцыя краін осі зла, у якую таксама ўпісалі Беларусь, быў прыняты акт пра дэмакратыю ў Беларусі, то бок палітыка цалкам перамянілася. Я думаю, што яна перамянілася нават нягледзячы на тое, што адбыўся тэрарыстычны акт, бо глобальныя дзяржаўныя інтарэсы, яны ЗША заўсёды будуць заставацца глобальнымі дзяржаўнымі інтарэсамі, хто б туды не прыходзіў. І таму пакуль што гэтая рыторыка, мы там супраць вайны, давайте сканцэнтруемся на сваіх уласных праблемаў, гэта папулізм такі, каб прывабіць выбарцаў. Але я мяркую, што як толькі прыйдзе Трамп да ўлады, можа адбыцца так, што гэтыя глобальныя нацыянальныя інтарэсы кардынальным чынам могуць змяніць стаўленне да вайны. Таму так 100%, гледзячы на тое, як развівалася знешняя палітыка і канцэпцыя знешняй палітыкі ЗША за апошнія 30 год, катэгарычна б не сказаў, што Трамп не будзе падтрымліваць Украіну.
што Трамп не будзе выступаць за палітыку стрымлівання Расіі. Ну, узяць, напрыклад, нават той яго ж першы тэрмін, калі ён увёў санкцыі супраць пабудовы газаправоду расійскага Nord Stream 2. Ён жа былі пры Трампе, нягледзячы на тое, што он там з Пуцінам сустракаўся. А пры Байдане яны пабудаванне газаправоду было завершана. Нават возьмем дэмакратаў пры Абаме, якія на пачатку былі дамоўленасці, што ў Польшчы будуць размешчаны элементы ПРО. Як толькі прыйшоў да ўлады Абама, гэты праект быў звернуты, скасаваны. Таму амерыканская палітыка вельмі складаная, а дзяржаўныя інтарэсы вельмі простыя, вельмі ясныя. Амерыка павінна быць вялікай дзяржавай, а веліч дзяржавы акрэсліваецца якраз такі дэманстрацыяй сілы на міжнароднай арэне. І ўжо па сутнасці Амерыка, калі яна жадае захавацца як сверхдзяржава, яна будзе вымушана проста ўжо падтрымліваць Украіну і стрымліваць Расію, бо параза ў вайне ва Ўкраіне – гэта таксама параза Злучаных Штатаў Амерыкі. Я думаю, што палітыкі амерыканскія, асабліва пасля такога ганебнага выводу войскаў з Афганістану, гэта добра разумеюць. Але знову падкрэслю, я не буду прагназаваць дзеянне Трампа і дзеянне рэспубліканцаў, якія могуць прыйсці да ўлады, але з іншага боку таксама відавочныя фундаментальныя слабасці дэмакратаў, дэмакратычнага лідера Байдена. Тут значна больш мінусаў, улічваючы стан яго здароўя, і як могуць паточыцца лёсы ЗША, калі Байден прыйдзе і не будзе ў стане кіраваць краінай, гэта таксама такая ж самая праблема можа быць, як і прыход Трампа. Таму катэгарычна пакуль што казаць, што Трамп не будзе падтрымліваць Украіну ці звернець сваю вайсковую прысутнасць і фундаментальную пазіцыю па супрацьстаянню з Расіяй я б не стаў, бо гэта аслабляе нацыянальныя інтарэсы ЗША. Ну і яшчэ одну тэму хацелася б закрануць. Гэта непрыемная тэма, якая тычыцца санкцый, под якія трапілі беларусы. Санкцыі ўводзіліся супраць Расіі, яны былі потым уніфікаваныя з Беларусю, і па выніку зараз шараговыя звычайныя беларусы трапляюць пад абмежаванне. Гэта і тысячы найменняў прадуктаў, якія нельга і ўвозіць, і вывозіць. Гэта і праблемы зараз прыехаць на машыне з беларускімі нумарамі. Ужо праблема прыехаць. Так что да, вот гэта азначае, што чым далей, чым больш увязваецца, пашыраецца гэтае зацягванне ў канфлікту, вайну ва Ўкраіне, тым больш на нейкі там другі план адыходзіць пытанне беларускае, умоўна кажучы, і падзяленне там вот гэта Лукашенко рэжым, а гэта вот беларусы, якія не падтрымліваюць, ужо не разбіраюцца. Я лічу, што гэта так, гэта з аднаго боку гэта вынік агульнаправальнай палітыкі апазіцыйных сіл, структур на міжнароднай арэне, калі гэтае пытанне востра ніколі не падымалася. То бок было пытанне, гучала пытанне санкцыяў, але ніколі, як мне падаецца, у гэтых перамовах, на сустрэчах рэзка і крытычна не падымалася пытанне неўвядзення санкцый, як можна зараз назваць дыванікавыя санкцыі. То бок былі дыванікавыя бамбардзіроўкі гітлераўскай Нямецчыны гарадоў. Так вось зараз ужо Еўропа, Захад увайшоў у фазу дыванікавых санкцый у дачыненні да Беларусі, калі ўжо не мае значэння, супраць каго ўводзяцца санкцыі. То бок адбылася уніфікацыя. Так, яна адбылася уніфікацыя Беларусі і Расіі. Беларусь разглядаецца як прастора адзіная Расійскай Федэрацыі. Гэта таксама дзякуючы той рыторыцы, якая гучала і з вуснаў нашых суседзяў прэзідэнта Літвы на мінулым, на саміце НАТО у Вільні, дзе ён сказаў, што Беларусь гэта ўжо частка губернія Расіі.
То бок адбываецца вось дэканструкцыя беларускай дзяржаўнасці ў рыторыцы еўрапейскіх палітыкаў, і апазіцыйныя структуры на гэта абсалютна ніяк альбо амаль ніяк не рэагуюць. Ну, прынамсі, такіх жорсткіх заяў дачынення да такіх выказванняў не гучала. І гэта ясна, чаму не гучаць, асабліва калі мы кажам пра Літву. І выступіць нейкае, выдаць камуніке, агульную там заяву пра тое, што па-за межамі тэлеграм-каналаў, бо на тэлеграм-каналах гэтыя заявы яны гучаць на беларускай ці расейскай мове. А вы скіруйце гэтыя афіцыйныя лісты, падпісаныя там Ціхановскай латушкай супраць такіх санкцый, там Міністэрства замежных спраў Польшчы ці ў Міністэрства замежных справаў Літвы з вострым яснай пазіцыі таго, што гэта проста вынішчае Беларусь як такую, і дзейнічае супраць насельніцтва і проста грамадзян. Я не думаю, што такія будуць зробленыя заявы ці умоўна афіцыйныя лісты, накіраваныя ў той жа Еўразвяз. Ну вот мы, дарэчы, праз гадзіну у нас у эфіры будзе першы дарадца Святланы Ціхановскай Франак Вячорка, і спытаемся ў яго вот гэта пытанне і перададзім. Ці будуць такія афіцыйныя звароты? Бо гэты 7-й пакет, я думаю, што я сумняюся, каб прадстаўнікі офіса ці кабінета не мелі ніякай інфармацыі, ці гэта інфармацыя была ад іх схаваная, што будзе ўваходзіць у гэты першы пакет. 7-й пакет, што будзе проста нават абмежаванне вывазу прадуктаў з Польшчы. Напрыклад, я знову да канца не ведаю ці пра некаторых інфармацый, напрыклад, калі беларусы ехалі ў Беларусь, Польшчы і дзейнічалі гэтыя абмежаванні, іх памежнікі прымушалі выкідваць, правяралі даволі жорстка асабісты аўта і прымушалі выкідаць гэтыя прадукты, на якія былі ўведзены абмежаванні. Зараз кажуць, што такога ўжо кантроля няма, што людзі, але я думаю, што і так людзі рызыкаваць не будуць, бо гэтыя абмежаванні дзейнічаюць фармальна. Яны не знятыя. Так, як і абмежаванні ў дачыненні да уезду ў Латвію. Таксама напісаў сёння, паслухаў тлумачэнні, чаму абмяжоўваюць беларусам уезд у Латвію. Магчыма, што літоўцы ж таксама ж абмежавалі, што гэта расейцы ездзяць на беларускіх аўта ў Латвію, ствараюць праблему бяспекі для Латвіі. То ўзнікае пытанне такое, што пашпарты не правяраюць. Калі гэта расейцы, то можаце спакойна гэтага расейца турнуць з гэтай мяжы. Гэта дзіўнае нейкія тлумачэнні, абсалютна нелагічнае і абсурднае, але, канешне, у нас няма моцнага голасу у беларусаў на сённяшні дзень, я лічу, які бараніў нацыянальныя інтарэсы, інтарэсы беларусаў. І гэта, вось гэты 7-й пакет і гэта абмежаванне сведчанне таго, што Захад фактычна ўспрымае Беларусь як ворагаў. І я думаю, што гэта не апошняе абмежаванне. Я думаю, што будзе больш абмежаванняў, бо калі не маюць механізмаў, інструментаў, як там змяніць рэжым ці паўплываць на Пуціна, ўсіх у адну валізку і супраць усіх санкцый уводзіць, можа дайсці да таго, што і абмяжуюць выезд з тэрыторыі, як расейцам абмежавалі выезды у Еўразвяз, то і я думаю, што наступны крок, калі мы ўжо разглядаем гэты працэс уніфікацыі, літоўцы абмежаванні ўжо ўвялі, думаю, што гэта абмежаванні ў дачыненні да грамадзянаў Беларусі будуць пашырацца. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Думаю, што па там іншых тэмах, звязаныя там з выбарамі, з падрыхтоўкай да электаральных кампаній, гэтак далей, час ёсць, мы паговорым наступным разам больш падрабязна. Такім чынам, Павел Усаў у нас быў у эфіры. Слухайце, глядзіце, яшчэ раз заклікаю тых, хто для кого это бяспечна, подписывайтеся на телеграм-канал Спадара Усава і не забывайце пра YouTube канал Еўрарадыё, таму што Павел Усаў у нас
кожны тыдзень са сваім штотыднёвым аглядам падзеяў. Так что подписывайтеся, расширвайте, задавайте свае пытанні і пішыце каментары. Дзякуй вялікі. Жыве Беларусь.